Здоров, Клипа! А Йоєчка! Еді! Стела! Кльовіч! Кью-клипа 5. Лови корабель. Ну что, братка, давай-ка уже усталюем новый турбопоскаральник. Мой корабельчик зимой як полетить. Гераключ? Гераключ? Ніколи нічого не ремонтую без гэтага прыгажунчыка. О, нешта заела. О, фух. Ты уже 100 гадзін крутиш, Кльовіч? Ты, певно, стомився? Так, крыху. О, може, пайсці храпануть? Дакладна шакаладна. Заўжды лепш працуецца, калі трошки паспіш. Я нядоўга, братка. Салодкіх снов, Кльовіч? Ага! Пакуль Кльовіч будзе спаць, я ўсё дараблю. Вось ён парадуецца, як прачнецца. Вох, ён забраў гераключ. Вох! Яху! Вон! Вон! Ха-ха! Так! Кльовіч скаже, что я малайчина. Дивно. Вернися. Вернися. Почекай. Осторожно! Оу! О, не! Лови корабель! Братка, чаму на караблі няма Кльовіча? Я хотел усталяваць новый турбопоскаральник. Турбопоскаральник? Просто каб порадовать Кльовіча. А дзе цяпер Кльовіч? Спить! Трэба спыніць карабель, пакуль ён нічога не зламаў. Ай-ой! Што гэта было? А ёечка, трэба спыніць Кльовічаў карабель. А чаму ён сам яго не спыніць? Таму што яго на ім няма. А, дык а хто ім кіруе? Ніхто! Залазь!
Не хвалюйся, братка. Мы вернем Клёвичу корабель. Оу. А ёечка, мы уже близко. О, не! Ён ляціць у космас! И мы за им. Здоров, Клёвич. Клёвич? Здоров, планетастах. Клёвічаў карабель без пілота. Мы хочам спыніць яго. А вогці мне. Удачы. Ён ляціць назад на окі-докі. Як яго нам спыніць? Не ведаю. Хаця мы можам забрацца ўнутр і сесці за штурвал. І як нам гэта зрабіць, Клыпа? Што-небудзь прыдумаем. Ты дакладна хочаш гэта зрабіць? Просто трымай роўна. Цяпер мне трэба ўсяго толькі спыніцца. Ніяк не спынюся. Паспрабуй яшчэ, Клыпа! Не працуе. Турбапаскаральнік. Трэба яго выключыць. І як мы яго выключым? Не мы, а братка. Калі мы паляцім блізка да зямлі, ён зможа яго выключыць. Выдатны план! Братка! Сустрэнемся на вялікім кратары! Добра, Клыпа! Ужо лячу! Давай, братка! У цябе атрымаецца! Яшчэ трошку, братка! Выдатна! А цяпер адключы паскаральнік! Авой! Я не могу! Чаму? Што такое? Мне трэба гіраключ! Ой-ой! О! Ау, який бок! О, не! Паспрабую іншы, братка! Выдатный план! Атрымалася! Малайчыны!
Храпанув, дик храпанув. О, здоров, Клипа. Вітаю, Айоечка. Що ви тут робите? Ну, о, турбопоскаральник? Гэта ти зробив, братка? Так, я. Видатно. О, не хвалюйся, братка. Матухни. Нічого, Кльовіч, ти іди ще прикархні, а я з усім розберуся. Давай. Але я, о. Щиро дякуємо Станіславу Янукову, Лявону Спіридонову, Валерію Метельському, Сергею Єніну, Матею Маланцеялініва Яйковим, сям'ї Анфімових, Сергею Адянцу, Вітушці і Ірині і усім фундаторам за підтримку. Підпишіться на канал.